Добрый день, дорогие белорусы. На жаль, я не умею спеваць, як Анжэліка Мельнікова. Пра такіх, як я, казалі, мядзведь на вуха наступіў. Але ў школе ў мяне была іншая мянушка. У школе у мяне была мянушка, называлі беларус. Казалі: «Эй, беларус, давай пас!» І мы гулялі ў футбол, я даваў пас. І гэта беларус так прычапілася вот у 8-й гімназіі ў Менску, што яно так захавалася праз усю школу. Так я ў канцы ўжо праз 4 гады вырашыў спытацца: так а чаму я беларус? Они кажут: ну ты ж патриот, ты ж по-белорусски разговариваешь, ты ж против Лукашенко, значит ты белорус. И вось гэтая мянушка, так, яна вот так мне запомнилась, и я зразумеў, что быть белорусом это значит быть прыкладом, быть нормальным, які разумею, что любить Лукашенко это ненормально, размаўляць по-беларуску это нормально. И вось з гэтай мянушкай я пачаў старацца шукаць і быць прыкладам. І вось гэтую не пераходзіць на расійскую мову, калі там мяне не прымушаюць тлумачыць, калі нехта не разбіраецца. А потым мяне забралі ў армію. І ў арміі я правёў 1,5 года, служыў у Мазыры, там адкуль ракеты пускалі недавно. І там у мяне была новая мянушка. Мяне назвалі там палітык. Политик, ты дежуришь, ты дневальный сегодня. Кто очки моет? Политик. Я думаю, ну добре, політик, так політик. А потім, уже пройшло 3 місяці, я вже там, спочатку там ти дух, потім ти слон, я вже відслужив своє, і я вирішив спитатися. Вот уже тих, хто вже там закінчив службу, так а вот політика, чому я політик? Ну ти ж тут за справедливість борешся. Тому що ти політик, вот, всі політики борються за справедливість. І я зрозумів, что быть политиком так само не дрэнна. Быть политиком это значит быть за справедливость. Тому все тут, кто в этой зале, все те, кто нас глядзяць, и те, кто лічыць, что тое, что отбываецца ў Беларуси, это несправедливо, вы так само политики. И тому не трэба бояться политики. Быть у политицы это значит быть за справедливость, быть за нормальность, быть за нормальную будучыню. А увогуле, беларусы ж нормальные. Нам вось со школы, потым у тых кніжках, потым з тэлеканалаў казалі, што мы там цярпілы, мы там памяркоўныя, нам трэба моцная рука, мы не выходзім, не пратэстуем. А потым аказалася, што мы нармальныя. І ў 20-м годзе мы паказалі сваю нармальнасць. Гэта не было тое, што мы там выскачылі, мы проста сталі смелыя, дастаткова, каб паказаць сваю нармальнасць. І калі паглядзець на сацыялагічныя пытанні, калі паглядзець усё тое, што мы рабілі цягам гэтых 30 гадоў дыктатуры, стваралі стартапы, дабіваліся поспехаў, стваралі фантастычную музыку, здымалі фільмы, мы паводзілі сябе як абсалютна нармальныя еўрапейцы. І вось гэтая нармальнасць, якая ў нас ёсць, яна бачна і цяпер. Калі пачалася вайна, беларусы не сталі у адзін шэраг з агрэсарамі. Беларусы, калі паглядзець па апытаннях, абсалютнай большасці супраць вайны. І лічбы непадтрымкі вайны ў Беларусі не адрозніваюцца ад шэрагу краінаў еўрапейскага звязу, дзе, здаецца, ёсць і дэмакратыя, і свабода слова, і так далей. Але проста беларусы нармальныя, мы разумеем, што вайна – гэта зло, што дыктатура – гэта несправядлівасць, і што ў нас ёсць нармальная будучыня, як у кожнай нармальнай еўрапейскай краіны. І я хочу, каб мы з вами сёння проста гэтую нармальнасць, гэтую чалавечнасць, гэтае жаданне справядлівасці проста захоўвалі ў сабе. Не баяліся палітыкі, таму што яна частка нашага жыцця, яна таксама частка таго, каб быць нармальным. Каб мы не баяліся сваёй мовы, нават калі палохаюць там следчы камітэт, всех пасадзім, асудзім, все канфіскуем. Таму што яны ненармальныя, а мы з вами нармальныя. Так давайте ж будем нормальными, европейскими белорусами. Дякую за то, что вы ёсць. Жыве Беларусь!